Я не бачу экран. Пакуль гэта назва сваімі словамі, гэтыя хлопцы трошкі хітрэйшыя. Язмін. Лушня? Рано или поздно? Полностью згоден. Две версии. Я разгубіўся, каму ж тыя балы дэклараваць. Першым быў я. Можно сказать, 2 ножа. Рускаму слову «вдвоем» у беларускай мове адпавядаюць адразу 3 формы. У 2, у 2 і у 2. Бацька з сынам у 2, маці з дачкой у 2. Ну, а калі гаворка пра асоб рознага полу, то ў 2. Толькі так і не інакш. У эфіры інтэлектуальна-забаўляльная праграма сваімі словамі. Я, Алена Трацэнка, і мы пачынаем. Сёння правяраць на трываласць свае веды па мове і літаратуры, а таксама выпрабоўваць сваю рашучасць і вытрымку будуць Вікторыя і Уладзіслаў. А яшчэ Андрэй і Александр. Добрый дзень, шаноўныя. Добрый день. Мяне зовут Виктория. Я приехала сюда з Мазыра. Вучуся у Мазырскім абласным ліцэе у 11 класе. Добрый дзень, мы вас вітаем, Уладзіслаў. Я вучуся ў першай школе горада Калінкавічы. Я вельмі люблю дапамагаць бацькам. Памочнік бацькам, ну і наш гулец, вядома. Добрый дзень, Андрей. А я вучуся ў 7 класе сярэдняй школы нумар 3 горада Калінкавічы. Вельмі люблю весці мерапрыемства ў горадзе і раёне. Мы з вами калегі. І ўрэшце Александр. Я таксама, як і Андрэй, вучуся ў сярэдняй школе нумар 3 горада Калінкавічы, але ж я старэйшы за яго, я вучуся ў 9 класе. Александр, 10 балаў вам па беларускай мове, бо ўжо правільныя формы старэйшы, маладзейшы, малайчына, цудоўна. Шаноўныя удзельнікі, за ходам нашай гульні будзе сачыць мовавед і пісьменнік Святаслаў Крупенька. Яго парады дапамогуць нам сваімі словамі валодаць больш дасканала. Шчыра вітаю шаноўных удзельнікаў нашай сённяшняй гульні сваімі словамі. Сардэчнае прывітанне і вам, дарагія нашы тэлегледачы. Гульцам зычу трапных адказаў, як за добрым часам. Усім усмешак і розных пацешак. І памятайце, у кожнай маёй кішэньцы ёсць балы ў пажменьцы. Той, хто здольны эксперты здзівіць, тыя балы сабе зможа ўхапіць у канцы праграмы. Гуляем? Як кажуць беларусы, адна галава добра, 2 лепей. У 2 лягчэй дамовіцца і прыйсці да адной высновы. Не бойцеся даваць адказы. Вось такі мілагучны сігнал дапаможа вам зразумець, што вы на правільным шляху. Памылковы варыянт будзе пазначаны вось гэтак. Каб паспяхова справіцца з першым заданнем, трэба ведаць яго умовы. Давайце з імі пазнаёмімся. Каманды падбіраюць да пэўнага слова сваё, каб атрымалася словазлучэнне ці аснова сказа. Падае сігнал каманда, якая першай здагадалася. За кожны правільны адказ 10 балаў. Такім чынам пачынаем. Першае слова голас. Першымі былі Вікторыя і Уладзіслаў. Гучны голас. Гэта правільны адказ, віншуем. Наступнае слова дурань. Александр, Андрэй. Вясёлы дурань. Звычайна яны такімі і бываюць. Насып. Уладзіслаў, Вікторыя. Пясчаны насып. Ай да малайчына, ўсё правільна. Вырашыла, што гэта слова мужчынскага роду. Малайчына. Яшчэ адно слова пяшчота. І зноў Уладзіслаў, Вікторыя, калі ласка. Моцная пяшчота. Моцная пяшчота, мацярынская, жаночая, бацькоўская, моцная пяшчота. Згодна. А цяпер я прапаную вам прыметнікі. Падбірайце да іх назоўнікі. Невыразнае. Андрэй, Александр. Невыразнае слово. Гэта правільны адказ. Наступны прыметнік прыземістыя. І зноў Андрэй, Александр. Прыземістыя дамы. Прыземістыя
Прыземістыя хаты, прыземістыя людзі, прыземістыя дрэвы. Добра. Кволы. Вікторыя, Уладзіслаў. Кволы чалавек. Залічана, гэта правільны адказ. Жаночага роду прыметнік магутная. Андрэй, Александр. Магутная радзіма. Гэта правільны адказ. Магутная гара, армія, краіна, радзіма, дзякуй. Я вам прапаную дзеясловы, падбярыце да іх прыслоўі. Ацэньваць. Калі ласка, Вікторыя, Уладзіслаў. Ацэньваць правільна. Гэта галоўная задача вядучага і нашага эксперта Святаслава Крупенькі – цягнуцца. Андрэй, Александр. Цяжка цягнуцца. Залічылі. Ну, звычайна, калі ўжо цягнуцца, то доўга і марудна. А вось такі дзеяслоў – цвяліць. Калі ласка, Уладзіслаў, Вікторыя. Цвяліць моц. Моцна? Адказ прынялі, наш эксперт ківае галавою. Цвяліць – гэта злаваць, смяяцца, насміхацца, раздражняць урэшце. І яшчэ адзін дзеяслоў – шпацыраваць. Александр, Андрэй. Шпацыраваць хораша. Калі ўжо ў літаратуру, то можна знайсці хораша шпацыраваць у значэнні прыгожа выступаць, ісці. Можна згадзіцца з адказам, таму што такі варыянт можна адшукаць. Залічылі. Шпацыраваць, прагульвацца, ісці. Шпацыраваць можна і бадзёра, і навобмацак. Ну і добра, калі сябе паказваючы. Дзякуй вам. Выдатна. Каманды вельмі хутка справіліся з першым заданнем, і на гэты момант у гульні нічыя. 60-60. І мы рухаемся далей. Першы этап пройдзены паспяхова, а цяпер мы паглядзім, як сяброўская падтрымка працуе на адлегласці. У гэтым гульнявым эпізодзе удзельнічаюць два сапернікі, якія прадстаўляюць розныя пары. Знаёмімся з умовамі конкурсу. Сапернікі тлумачаць сэнс хітрых беларускіх слоў, выбіраюць з 4 варыянтаў адзін правільны. Адказвае гулец, які першым падасць сігнал. За кожны правільны адказ 10 балаў. Шаноўныя, вам зразумела, што трэба рабіць, і я хачу пацікавіцца, хто да гэтай стойкі выйдзе першым. Ад вашай пары, Вікторыя, Уладзіслаў. Ад нашай пары выйду я. А у вас, Андрэй, Александр? Я. Добра, калі ласка, праходзьце. Першае слова вам. Язмін. Што гэта? Страва, куст, камень або дакумент. Не ўпэўнена, але ўсё ж такі Вікторыя першая. Слухаем адказ. Мабыць, гэта куст? Вы маеце рацыю, Вікторыя. Наступнае слова. Слова у множным ліку. Слова шаты. Што гэта? Адзенне, рашотка, пакоі або вагі. Александр быў першым. Магчыма, шаты гэта пакоі. Александр. Невялікая памылка. Шаты – гэта адзенне. Можа быць чалавек, апрануты ў найдаражэйшыя шаты. Наступнае слова. Увага. Капшук. Гэта кіпцюр, галаўны убор, мяшочак або лёгкі вецер. Вікторыя першая. Мабыць, гэта галаўны ўбор? Вельмі падобна, вельмі падобна. Аднак капшук – гэта мяшочак. Гэта той самы кісет. Цяпер вы гэта ведаеце. І апошняе слова для вас, Александр, Вікторыя, гэта прыметнік, які прагны. Гэта стройны, ненасытны, чужы або вараны. Александр, выбірайце. Магчыма, прагны гэта ненасытны. Вы маеце
Маеце рацыю, Александр. Малайчына. Нават і Вікторыя вас падтрымлівае. Дзякуй. Прагны гэта той, хто вельмі хоча чаго-небудзь. Можа вады, можа ежы. Прагны да ежы, прагны да ведаў, дарэчы. Ну што ж, дзякуй вам, Александр, Вікторыя, займайце, калі ласка, месца, а Уладзіслава і Андрэя мы чакаем. Вось, я бачу, што гэтыя хлопцы трошкі хітрэйшыя. Ужо і руку падрыхтавалі, так? Першае слово вам, Андрэй, Уладзіслаў. Катрынка. Што гэта? Танец, падэшва, музычны інструмент або падманшчыца. Першым быў Андрэй. Можа, гэта музычны інструмент. І гэта правільны адказ. Гэта тая самая шарманка, дарэчы. Наступнае слово. Множнага ліку, пацеры. Гэта упрыгажэнне, малітва, пучок святла або крупы. Андрэй, калі ласка. Гэта малітва. Дакладна ведае. Андрэй, вы ведалі ці здагадаліся? Загадаліся. Здагадаліся. Добрая інтуіцыя, дзякуй. Яшчэ адно слово. Глох. Гэта расліна, рыба, тлумачэнне або хлусня. Хлусня? Гэта не хлусня. Глох – гэта расліна. Расліна сямейства ружакветных з ядомымі пладамі. Па-руску скажам баярышнік. І яшчэ адно слово. Гэта прыметнік. Друзлы. Які гэта? Гнілы, фізічна моцны, марудны або смачны. Так, я не зразумела, хто першым націснуў. Першым быў я. Так, ваш варыянт. Гэта марудны. Не, Андрэй, гэта не марудны. Друзлы – гэта гнілы. Можа быць друзлы грыб, друзлая бульба. Хлопцы, я спадзяюся, што вы застанецеся сябрамі, пацісніце адзін аднаму руку і, калі ласка, праходзьце на сваё месца. У першым туры да прапанаваных Аленай слоў трэба было далучыць свае. І вам гэта удалося. Былі пэўныя цяжкасці, але зусім нязначныя. А вось некаторыя з хітрых слоў другога тура сапраўды для тлумачэння сталі хітрымі. Напрыклад, шаты – гэта адзенне, а не пакоі. Капшук – гэта не шапка, а звычайны мяшэчак або кісет. А вось глох – гэта цудоўная расліна з вельмі смачнымі пладамі. Зычу поспеху ў наступным туры. На рахунку каманды Вікторыя і Уладзіслаў 70 балаў, а Андрэй, Александр у лідарах, у іх 90. Мы пераходзім да наступнага этапу. Трапныя народныя выразы яскравыя і вобразныя. Узбагаціць імі сучаснае маўленне дапаможа наступны конкурс. Увага, умовы! Каманды вызначаюць правільнае тлумачэнне фразеалагічных выразаў. Адказваюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 10 балаў за адзін фразеалагізм. Шаноўныя, зараз на экране з'явяцца два графічныя пакункі. У кожным з іх 4 фразеалагізмы і 4 іх значэнні. Іх трэба будзе супаставіць. Складанасць у тым, што, па-першае, выразы будуць з'яўляцца не ўсе разам, а па чарзе, а па-другое, толькі напрыканцы выпрабавання вы даведаецеся, ці ўдалося вам пазбегнуць памылак. На гэты момант крыху меней балаў у Вікторыі і Уладзіслава. І мы даём вам права выбару, які пакунак бераце. Першы ці другі, калі ласка. Мы бярэм першы пакунак. Вы бачыце тлумачэнні, 4 тлумачэнні. Ну, а зараз па адным будуць з'яўляцца фразеалагізмы. Першы для вас. Туману напусціў. Што гэта значыць? Гэта рэдка, гэта значыць заблытаў, марудна або не паказаўся. Мы падумалі і вырашылі, што туману напусціў, гэта значыць заблытаў. Так, прынялі ваш адказ. Наступны фразеалагізм. Носа не сунуў. Мы лічым, што носа не сунуў, гэта не паказаўся.
Так, і гэты варыянт прынялі. Наступны фразеалагізм. Гады ў рады. У вас застаецца рэдка або марудна. Гэта рэдка. Мы вырашылі, што гады ў рады будзе рэдка. Так, і гэты адказ прынялі. Ну і застаецца адзін фразеалагізм. Як мокрае гарыць. І адно тлумачэнне. Мы вырашылі, што як мокрае гарыць, гэта будзе марудны. Ну а цяпер давайте пацікавімся, ці супадае ваша думка з думкай нашага эксперта. Мы дзякуем вам за вашы веды. У гэтай гульні ёсць бонус, калі каманда правільна падбірае тлумачэнні да ўсіх 4 фразеалагізмаў, яна мае права на 3 каляровыя скрыначкі. Вырашыце, якую бераце. У адной з іх 40, у другой 30, а ў трэцяй 20 балаў. Может, 2 зеленых с красной лентой? Мы выберем зялёны з чырвонай стужкай. 40 балаў, малайцы! А цяпер давайте паглядзім, што ж у блакітнай і ў ружовай. 20 і 30. І выпрабаванне для Андрэя Александра. Зараз на экране з'явяцца 4 тлумачэнні. Рана, абы-як, позна і адначасова. І першы фразеалагізм. Цераз пень-калоду, хлопцы, калі ласка. Мы лічым, што гэта абы-як. Цераз пень-калоду, абы-як. Добра, хлопцы. Калі ласка, наступны фразеалагізм. У адзін голас. Мы лічым, што гэта адначасова. Так, Александр настойвае на тым, што гэта адначасова. А як думае Андрэй? Я згоден з Александром. Згодны. Залічылі. Наступны фразеалагізм. У свіныя галасы. Рана гэта ці позна? Рана или позна? Рана. Ну, мы лічым, што гэта рана. Уздыхнуў Андрэй і сказаў, што гэта рана. І апошні фразеалагізм з петухамі. Ошибились мы. Ну, остаецца толькі позна. Застаецца позна. А як лічыце, ці правільна гэта? Гэта неверна. Ёсць памылачка, значыць. Ёсць. Хлопцы пра гэта ведаюць. Дзякуй. Вашы адказы залічаны. А цяпер паглядзім, ці правильно вы супоставили фразеалагізмы і іх значэнне. Шаноўныя, ёсць недакладнасці, на жаль, права на тое, каб выбіраць скрыначку, у вас няма. Лік на гэтую хвіліну 150, 110. Віншуем вас, Вікторыя і Уладзіслаў. Разумець адзін аднаго моўчкі – гэта талент, а з паўслова – гэта старанне плюс інтуіцыя. Паглядзім, як яны спрацуюць у 4-м туры нашай віктарыны. Паслухаем умовы конкурсу. Гулец апісвае прадмет па-беларуску, не называючы яго, каб партнёр здагадаўся. На тлумачэнне кожнага малюнка не больш як 10 секунд. Каманды гуляюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 20 балаў. Выпрабаванне для Уладзіслава і Вікторыі. Калі ласка, выходзьце на цэнтр студыі. Вікторыя, каго вы бачыце перад сабою? Я бачу перед собой Уладзіслава і гледачоў. Мы павінны быць упэўнены, што вы не бачыце экран. Я не бачу экран. Ну і добра. Першы слайд. Уладзіслаў, калі ласка. Гэта з'яўляецца пасля дажджа. Яно вельмі зачароўвае дзяцей. Радуга? Па-беларуску? Весёлка? Так. Ура! Увага, наступны слайд. А гэта
вельмі похоже на вавёрку, толькі яно абітае ў вадзе. Яно вельмі любе дрэвы. Гэта бабёр. Вельмі імкнецца да перамогі Уладзіслаў і па-руску, і па-беларуску. Старайся, Уладзіслаў, добра. Вікторыя, увага, наступны слайд. Уладзіслаў, колер апішыце. Гэта колер, які вельмі звязаны з дрэвамі. Мабыць, гэта зялёны. Не. Гэта карычневы. Так. Наступны слайд да вашай увагі. Ох, няпроста. Гэта металічны прадмет. Ён звязан з ежай і яго ставяць у печ. Мабыць, гэта чыгун. Так. Ён пачынае пляскаць у далоні нават раней, чым прагучыць гук правільнага адказу, бо ён жа ж ведае слова. Вікторыя, дзякуй вам. Наступны слайд. Гэта чалавек, які вельмі хоча дабыць жывёлу. Гэта ахотнік. Па-беларуску звязана з полем. Паляўнічы. Так. Ледзь-ледзь патлумачылі, ледзь знайшлі гэты адказ. Ну, ўсё ж такі. І апошні слайд для вас. Гэта ёсць у кожным частным доме. Ён звязан з бульбай. А што звязана? Ён садзяць не толькі бульбу, но і капусту. Гэта, мабыць, агарод. Так. Ну, а цяпер памяняемся месцамі. Уладзіслаў, Вікторыя, калі ласка, выходзьце да нас. Андрэй і Аляксандр. Мне здаецца, што калі Андрэй будзе уважліва глядзець у вочы свайму сябру Аляксандру, то ён убачыць тое, што адлюстравана на экране. Пакуль гэта назва сваімі словамі, але менавіта зараз з'явіцца першы слайд. Увага! Гэта прыстасаванне, пры дапамозе якога можна разрэзаць які-небудзь прадмет. Гэта нож. Не, можна сказаць 2 ножа. Нажніцы? Так. 2 ножа. Гэта, аказваецца, нажніцы. Але гэта правільны адказ. Малайцы. Наступны слайд. Гэта нейкая тэрыторыя. Вось мы ішлі сёння к гэтаму зданню эфіра, да? І мы ішлі па гэтай... Па дарозе. Не. Вуліцы? Так. Малайцы, хлопцы. Наступны слайд. Гэта чалавек, які грае на музычным інструменце. Музыка? Так. 2 секунды і адказ падрыхтаваны выдатна. Наступны слайд. Гэта дарога, але яна не з асфальту. І па ёй яшчэ ходзяць цягнікі. Чагунка? Так. Чыгунка. Увага, хлопцы. Наступны слайд. Гэта адзенне. Часцей за ўсё яго носяць жанчыны. Плацце? Так, а па-беларуску? Хустка? Гэта такі выраб адзення, які носіцца не на галаве, а на ўсім целе. Сукенка? Так. Малайцы. І яшчэ адзін слайд, апошні. Гэта дзіця жывёліны. Гэта капытная жывёліна. Ягнё? Не. Цяля? Ад хвалявання хлопцы забыліся, што можна было сказаць проста дзіця каровы. Вось і ўсё. Проста і патлумачылі значна хутчэй. Малайцы, дзякуй вам вялікі. Займайце сваё месца, калі ласка. Заданне 3-го туру, дзе вам трэба было вызначаць пакункі фразеалагізмаў, асаблівых цяжкасцей не выклікалі. Вядучая старалася таману напусціць, але ёй нічога не атрымалася, і пэўныя цяжкасці выклікаў толькі адзін выраз. Гэта ўсвіныя галасы, што значыць вельмі позна або па-другому на разбор шапак. І я магу толькі вам зычыць поспеху, далей пачувайцеся смялей. На рахунку каманд
270 і 230 балаў. Хлопцы, трэба даганяць. Урыўкі з класічных літаратурных твораў мы будзем слухаць у гэтым конкурсе, але спачатку пазнаёмімся з яго умовамі. Каманды прыгадваюць аўтараў літаратурных твораў, гуляюць па чарзе, а колькасць балаў за правільны адказ ад 40 да 10 залежыць ад колькасці спроб. Шаноўныя Андрэй і Аляксандр, крыху меней балаў на гэты момант у гульні менавіта ў вас, таму менавіта для вас першыя вершаваныя радкі. Увага! Як ты дорага мне, моя родная мова, мілагучнае, звонкае, спеўнае слова. Ты калісьці з калыскі мяне падымала і вучыла ў бацькоў на руках гаварыць. У жыцці маім слова найпершае мама, і цяпер для мяне сама міла гучыць. Вы паслухалі вершаваныя радкі, і цяпер, Андрэй, Аляксандр, вам трэба вырашыць, хто ж аўтар гэтых радкоў. Ніл Гілевіч, Олег Лойка, Янка Купала або Максім Богданович. Падказкай вам могуць быць і гады нараджэння гэтых паэтаў. Мы лічым либо Янка Купала, либо Максим Богданович, да? Потому что они писали, Так по-моему, Кого? Янка Купала. Ёсць якія-небудзь версіі, нават не адна, Две версии. дзве версіі. Это Так. Янка Купала или Максим Богданович. Ну добра, каго выбіраеце? Янку Купала. А вось бачыце, гэта і не Янка Купала. Другая спроба, калі ласка. Максим Богданович тогда выбираем. Ну, вот, если Янка Купала уже... Если не Янка, значит, либо это Олег Лойко, либо Нил Гилевич. Нил Гилевич. І гэта правільны адказ. Сапраўды так, гэта Ніл Гілевіч, верш «Родная мова». Вікторыя і Уладзіслаў, верш для вас. Чароўнай музыкай сагрэты, як песня родная ці казка, як зоркі ясныя над светам, два шчырых словы, калі ласка. Ці знаёмыя вам гэтыя радкі? Мы дзесьці іх чулі. Ну, магчыма, вучылі нават у школе, магчыма, і на памяць вучылі. Перад вамі партрэты Пятра Глебкі, Олега Лойкі, Максіма Богдановича і Янкі Купалы. Ну, мне вот по последним, коли ласка. ласка. Янка Купала. Тоже Всё ближе. ближе. Ближе, давай попробуй. Ваш адказ. Янка Купала. Неправильная версия. Пятро Глебка, Олег Лойко або Максим Богданович. Богданович еще может быть. Мабуть, это вельмі Ну, тоже. подходить ему. Мы лічым, что гэта Максим Богданович. І гэта версія неправільная. Пятро Глебка або Олег Лойко. Не губляйте настрою. Мы лічым, что гэта Пятро Глебка. Ну, цяпер адказ відавочны. Аўтар гэтых радкоў, Вікторыя? Аўтар гэтых радкоў Олег Лойко. 10 балаў у вашу скарбонку. Гэта правільны адказ. Олег Лойко напісаў верш «Два шчырых словы». Дзякуй. Пазнаць урывак з празаічнага твора і прыгадаць аўтара радкоў – гэта частка другая. Хлопцы, Андрэй, Аляксандр, для вас гэты ўрывак. Дужа любіў Мішка маліну, і праз гэтую маліну вялікія непрыемнасці меў, і ўсякія праз яе няшчасці з ім здараліся і пакуты. Але цярпеў, крыўды зносіў і знявагі. Вось і сягоння напалі на яго няўдачы. Ішоў пануры, нізка схіліўшы галаву, хістаўся троху з боку на бок і час ад часу вурчаў паціху пад нос. Галоўны герой Мішка. І гэта, відавочна, не хлопец, а сапраўдны Мішка, мядзведзь. Вось і думайце, хлопцы, хто ж аўтар гэтых радкоў? Кандрат Крапіва, Міхаць Лынькоў, Змітрок Бядуля або Янка Купала? Кондрат Крапива. И он писал сказки. У нас есть отказ. Калі ласка. Мы лічым, что гэта Кандрат Крапіва. Не, хлопцы, пра мядзведзіка пісаў не Кандрат Крапіва. Точно не Янка Купала не писал.
писал жывёлах. Нет, он не писал. Можа, гэта Змітрок Бядуля? Ёсць адказ. Лічым, што гэта Змітрок Бядуля. Хлопцы, гэта і не Змітрок Бядуля. Вось ужо і 30 балаў міма вас праляцелі. 20 ці 10 заробіце, калі ласка. Міхась Лынькоў. А вось гэта правільны адказ. Аповесць пра смелага ваяку Мішку і яго слаўных таварышаў. Гэтую аповесць, як і Міколка Паравоз, напісаў Міхась Лынькоў. 20 балаў вы паклалі ў сваю скарбонку. Вікторыя, Уладзіслаў, увага! Лявоніха і Сымоніха – гэта дзве блізкія суседкі, дзве вясковыя ягадкі. Жывуць яны побач, пасярод вёскі хата супроць хаты. З акна сваёй хаткі глядзіць Лявоніха на хатку Сымоніхі. Хоча даведацца, што там дзеецца робіцца. Што Сымоніха на сняданне ладзіць, якія бліны пячэ, чым падмазвае іх, які фартух сягоння надзела. Кандрат Крапіва, Змітрок Бядуля, Янка Купала або Якуб Колас напісалі гэтыя радкі. Вельмі похоже на Якуба Коласа, тому што ён пісаў у такім стылі. Мабыць, Лявоніха, вось Сымоніха. Як ты лічыш? Ну, я згоден з тобой. Шаноўная Вікторыя, Уладзіслаў ўсё ж такі спынілі абмеркаванне. Мы выбіраем Якуба Коласа. Гэта дакладна не Якуб Колас. Вікторыя, Уладзіслаў, абмяркоўваеце далей. Кандрат Крапіва, Змітрок Бядуля або Янка Купала. Мы з Вікай вырашылі, што гэта Змітрок Бядуля. А гэта правільны адказ. Апавяданне Лявоніха і Сымоніха. Яно было напісана ў 1920 годзе менавіта Змітраком Бядулем. Дзякуй вам за гэты адказ. На рахунку Вікторыі Уладзіслава 310 балаў. 280 у хлопцаў. Андрэй, Аляксандр. Лік яшчэ можа памяняцца і ўсё вырашыць 6-й тур. У ім вам спатрэбіцца рашучасць, рэакцыя і вытрымка адначасова. Перад вамі з'явіцца крыжаванка, якую вы мусіце запоўніць адказамі. Кароткая заўвага. Дыграфы «дж» і «дз» займаюць 2 клетачкі. Увага, умовы. Удзельнікі разгадваюць крыжаванку па пытаннях. Падае сігнал каманда, у якой гатова версія. За кожны правільны адказ 10 балаў. Адрыў невялікі, усяго 30 балаў. І ўсё вырашае менавіта гэты тур. Першае пытанне. Першае слова. Гэтая краіна – усходні сусед Беларусі. Першыя былі хлопцы, калі ласка, Андрэй, Аляксандр. Расія. Гэта правільны адказ. Увага! Пытанні лёгкія, кароткія. Па-руску цвіток, па-беларуску. І зноў хлопцы Андрэй, Аляксандр. Кветка. Гэта правільны адказ. Зямлёй пад белымі крыламі назваў Беларусь гэты пісьменнік. Андрэй, Аляксандр. Янка Купала. А куды ж таму пісаць Купалу? І вельмі хутка можа даць адказ Вікторыя і Уладзіслаў, калі ён у іх ёсць. Мы лічым, што гэта Богданович. А куды ж упісаць і прозвішча Богданович? Не, шаноўныя, гэта Караткевіч, Владзімір Караткевіч, зямля пад белымі крыламі. 4-е слова. Калядаваць ходзяць у гэтую пару года. Хлопцы, Андрэй, Аляксандр. Зіма. Гэта правільны адказ. Вялікі мастацкі твор звычайна ў прозе. Вікторыя і Уладзіслаў. Гэта, мабыць, будзе паэма. Паэма 5 літар, але ўсё ж такі тут М пасярэдзіне. Хуценька, ёсць адказ у Андрэя, Аляксандра? Гэта... 3, 2, 1, адказ.
Не, хлопцы. Гэта роман. Відаць, дзеці, школьнікі романы пакуль не чытаюць. Падтрымайце, калі ласка, удзельнікаў. Наступнае слово. Адгадайце загадку. Ідзе, а з месца не сойдзе. Андрей, Александр. Гадзіннік. Гэта правільны адказ, цудоўна. Вікторыя, Уладзіслаў, не трэба так проста здавацца. Трымайце руку на кнопцы. Увага. Авадзень, муха, камар. Гэта? Андрей, Александр. Гэта насекомыя. Гэта правільны адказ. Я проста настойваю, каб Уладзіслаў трымаў руку на кнопцы. Дзень, які папярэднічае панядзелку. Андрей, Александр. Нядзеля. Вы маеце рацыю. Наступнае пытанне. Па-руску пламя, па-беларуску. І зноў Андрей, Александр. Вогнішча. А куды ж там вогнішча ўпісаць? Ёсць магчымасць падхапіць 5 балаў у Вікторыі і Уладзіслава. Пламя па-руску, па-беларуску. 3, 2, 1. Ёсць адказ? Нема. Шаноўныя, пламя па-руску, а па-беларуску? Полымя. Полымя хорам сказалі. Вось што робіць хваляванне. Наступнае слово. У нас толькі 3 засталося. Увага. Гэта самы паўночны абласны цэнтр Беларусі. Хлопцы першыя, Андрей, Александр. Магчыма, гэта Віцебск. Гэта немагчыма, гэта сапраўды так. Толькі 2 пытанні засталіся. Уладзіслаў, Вікторыя, увага, адгадайце загадку. Ляжыць сярод градкі зялёнай гладкі. Вікторыя, Уладзіслаў. Гэта агурок. Цудоўна. І апошняе пытанне. Паэма Якуба Коласа мае назву «Сымон». Вікторыя, Уладзіслаў, калі А ласка. Сымон музыка. Ваши апладысменты. Цудоўна. Шановныя гульцы, вы сапраўды малайцы. Я на пачатку перадачы казаў, што ў маёй кішэньцы ёсць балаў па жменьцы. Я разгубіўся, каму ж тыя балы дэклараваць. Атрымалася, што ўразілі мяне абедзве каманды і за імкненне да перамогі, і за тое, як яны адказвалі. Таму вырашыў гэтыя балы падзяліць пароўну. Кожная каманда атрымлівае па 15 балаў. Віншую вас. Телегульня сваімі словамі завяршаецца. Сёння першыя Александр і Андрей. 365 балаў. Малайцы. Вікторыя, Уладзіслаў, віншуем вас таксама. 345 ачкоў. Усе удзельнікі сённяшняй віктарыны атрымліваюць у падарунак слоўнікі з улікам новых правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Закахацца па вушы, глядзець пад ногі, закласці рукі за спіну і не браць да галавы. Толькі так і не інакш. Гаварыце і пішыце сваімі словамі без памылак. З вами была Алена Трацэнка. Да наступнай сустрэчы. Нам вельмі спадабалася гульня сваімі словамі. Гульня, канешне, вельмі цікавая і патрэбная ў сучасным грамадстве. Хацелася, каб больш і больш дзяцей прыходзіла сюды і гуляла.